Ёсць, браткі мае, у нашым народзе з даўнейшага часу паданне адно. З дзядоў на ўнукаў ідзе пераходзе, і мне гэтаксама дайшлося яно. Навукі паданне, ой, шмат захавала для грэшных, труслівых і цёмных людзей. Ім бачу, што шчасця зазнае той мала, хто праўды не хоча пазнаць і бардзей. Гадоў таму многа, без ліку, без меры, за часу, калі затвараўся на свет, былі ўжо створаны людзі і зверы, і птушкі-пяюхі ўсякіх прымет. І людзі ўжо ўмелі ўсё, што хацелі: даліны, і горы, і поле, і луг. Лясы ўжо шумелі, дзярны зелянелі, і пекна, і міла было ўсё вокруг. Адной только рэчы яшчэ не хапала. Ні каплі вады на зямлі не было. Праз гэта было бяды, плачу нямала. Усё піць хацела, што толькі жыло. Усе сталі збірацца і радзіцца з гора, як гэтай пазбыцца вялікай бяды. Аж сам Бог урэшце ўсім так гавора: «Я вас навучу, як дастаць вады. Ваду вы мець будзеце цягам навекі. Збярыцеся разам, хто жыў на зямлі, і ямы капайце на студні, на рэкі, а толькі к рабоце усе каб ішлі. І помніце, кожны, хто з вас астанецца, не выйдзе ў гэтай супольнай бядзе. Піць, піць будзе вечна такому хацецца, і ён жа не знойдзе вадзіцы нідзе». Вот рвутся да працы агроміста людзі, і зверы, і птушкі, і кожны жучок. І цяжка працуюць, зрываючы грудзі, капаюць, цягаюць жвіровы пясок. Ну, будзе ім добра, дастануць вадзіцы, больш сохнуць не будуць, як сохнуць цяпер. Вот зробяць азёры і рэкі, крыніцы, і студні, а к студням і зруб, і асвер. Але хоць так шчыра паслухалі Бога ўсе і за працу ўзяліся ўсе, канюх адзін толькі не робіць нічога. Ён гульма гуляе, рабоце не ідзе. Убачыў Бог гэта з высокага неба, пазваў канюха і гаворыць тады: «Няўжо ж і піць ніколі табе не патрэба? Чаму не працуеш дастаць каб вады?» «Я піць не хачу, — так канюх кажа Богу. — А як захачу, дык нап'юся вады». І ён пусціўся назад у дарогу, аж ёмкнуў віхор, зашумелі лясы, а з неба грамлівы услед голас раздаўся: «Навекі ты будзеш жыць толькі расой, і хоць бы ты млеў і з жыццём расставаўся, піць, піць будзеш клікаць столетняй парой». Вот скончана праца, найшліся крыніцы, і мора бушуе, і рэчка бяжыць. Хто колькі захоча, нап'ецца вадзіцы. Адзін канюх просіць, лятаючы, піць. Жалобна ён просіць так, як бы клянецца, як моліцца Богу, каб грэх дараваць. І толькі часамі расіцы нап'ецца, а самай жарой мусіць ён усыхаць. Крычыць ён так, як бы людзям для навукі, што боская кара ўсіх мусіць спаткаць тых, хто, баючыся цярпення і мукі, не хоча па праўдзе для ўсіх працаваць. Дык ведайце ж, браткі, хто к працы вялікай з вас рук прылажыць не захоча сваіх, такому Бог скажа: піць цэлы век клікай і быць праклінаны ад браццяў сваіх.